Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Хвала Христу! Сёлета перажываем спецыяльны год святога Францішка. Святы Францішак Асіскі займае асаблівае месца ў гісторыі хрысціянства. Ягоная любоў да Бога, да чалавека і асабліва імкненне да чысціні веры запалілі сэрцы шматлікіх прыхільнікаў. Захавалася некалькі жыццяў святога Францішка, але бадай самым папулярным творам, які набыў народную любоў, з'яўляюцца кветачкі святога Францішка. Беларускі чытач мае магчымасць далучыцца да гэтага твора, дзякуючы перакладам кандыдата філалагічных навук Аксаны Данільчык. І сёння маем гонар вітаць у студыі Радыё Марыя шаноўную даследчыцу. Хвала Христу! Хвала навекі! Добрый дзень! Добрый дзень! Спадарня Аксана, калісьці ў часопісе «Наша вера» вы апісвалі цікавую гісторыю, якая адбылася з вамі ў канцы 20-го стагоддзя у Італіі, якая і падштурхнула вас да вывучэння жыццядзейнасці святога Францішка. Раскажыце нам, калі ласка, пра свае італьянскія прыгоды. Я вучылася ў Перуджы, ў Італіі. Гэта быў 97 год, восень, менавіта падчас землятрусу, які пашкодзіў верхнюю базіліку Асізі. І Асізі ад Перуджы – это 30 кіламетраў. І разам з Асізі перажывала ўсе гэтыя штуршкі. Вось. Ну і выніку на занятках па гісторыі мастацтва мы сталі вывучаць роспісы ў верхняй базіліцы святога Францішка. Купал быў пашкоджаны, зараз адноўлены, наколькі я ведаю. Вось. То бок мастацтва Джотта, таксама вывучалі і ніжнюю базіліку, то бок фрэскі Чмабу і так далей. І на занятках па гісторыі італьянскай літаратуры мы вывучалі песню стварэння святога Францішка. В прынцыпе, з яе пачынаецца італьянская літаратура, уласна кажучы. Вось. Таму што гэта першы паэтычны твор на народнай мове, паколькі ў Італіі лацінская мова даўжэй захоўвала свае пазіцыі, чым у іншых краінах, скажем так, лацінскага свету. Вось. І святы Францішак, ён яшчэ і паэт, і погляд яго на свет паэтычны. І трэба яшчэ сказаць, што Дзень святога Францішка, які стаў патронам Італіі, адзначаецца 4 кастрычніка. Вось, на шчасце, тыдні праз 2 землятрусы скончыліся, памяць пра іх засталася, і вось цікавасць да святога Францішка, яна таксама засталася, хоць, кажучы па праўдзе, гэта была ўжо другая сустрэча са святым Францішкам, а першая адбылася у 91 годзе. То бок я ўпершыню наведала Асізі ў 91-м ці 92-м. Напэўна, 91-м все-таки. Так. Каб крыху паглыбіцца у атмасферу Італіі, вось якія месцы, якія звязаны са святым Францішкам, вас моцна ўразілі? Вось Асізі і ўразіла. То бок, як я ўжо казала, это быў 91 год. У той час сястра маёй італьянскай сяброўкі, моя першая паездка ў Італію, то яшчэ быў Савецкі Саюз, ён яшчэ там некаторы час недоўгі праіснаваў. Сястра маёй італьянскай сяброўкі, яна збіралася стаць законніцай, і яна нас уладкавала на начлег у Санта-Марію Данёлаў. То бок мы там начавалі разам з навіцыянткамі. Вось. Гэта, калі вы ўяўляеце, як там ўсё это геаграфічна уладкавана, это кляштар знаходзіцца на раўніне, а сама базіліка, на гары, хоць італьянцы это называюць узгорак, для іх это не горы. Вось. Уразіла прасторы з вышыні пагорка, цудоўныя краявіды. Вось моя сяброўка На жаль, яе больш няма з намі, Каця.
распавядала мне пра святого Францішка, ну што сама ведала пра святую К'яру. Вось мы наведалі тады базіліку святого Францішка, святой К'яры і так далей. Ну і вось тады мне захацелася мець што-небудзь з Асізі. Я там набыла крыж святого Даміяна, які ў мяне і цяпер ёсць. Я думаю, што в пэўных сітуацыях ён мне дапамог. Прынамсі, я вот шчасліва вярнулася з Італіі дадому тады. Яшчэ адна цудоўная мясціна – гэта Губіо. Я была там пасля Раства перад Новым годам. І мне ёсць здымак, дзе я стаю побач з фігурамі 3 каралёў святых сямейств. На фігура поўны рост чалавечы. Вот, дарэчы, трэба сказаць, што першыя яслі або першую батлейку зрабіў менавіта святы Францішак. То бок ён шмат пакінуў сваім нашчадкам, і вось яго прысутнасць, яна як бы адчуваецца нават калі мы гэтага не ўсведамляем. Вось у такіх, скажам, і сакральных, але і побытавых адначасова рэчаў. Вось. Ну, а пасля таго, як я пераклала разважанне аб найсвяцейшых стыгматах, мне б, канешне, хацелася наведаць санктуарый святога Францішка на гары Верна. Вось я цяпер якраз перакладаю тэкст італьянскага паэта Дзіна Кампаны пра яго пілігрымку на Верну. Но я там не была. Ну, спадзяемся на тое, што яшчэ будзеце. Ну так, я таксама. Спадарыня Аксана, пераклад першай часткі кветачак, ён быў надрукаваны ў часопісе «Наша вера» ў 2007 годзе, а калі гэты твор вас асабіста ўразіў, калі ён стаў для вас важным, і калі вы ўжо вырашылі яго, абавязкова трэба перакладаць на беларускую мову і ўзяліся за пераклад? В прынцыпе, ініцыятыва сыходзіла не ад мяне. Мы вось размаўлялі з гаспадарыняй Хрысцінай Лялько ў рэдакцыі нашай веры. І, як бы, да, вот так неяк узнікла тэма святога Францішка і ідэя перакладу. Яна мне адгукнулася. Я знайшла, привезла з Італіі кнігу, пачытала, стала перакладаць. Тэкст кветачак друкаваўся прыкладна 3 гады на старонках часопіса. Там 53 гісторыі. Вось. Ну, на сённяшні дзень ён адрэдагаваны і падрыхтаваны да выдання асобнай кнігай. Падрыхтаваны да выдання асобнай кнігай, таму мы, магчыма, можам спадзявацца пабачыць кветачкі ў асобнай кнігай. Ну, я вельмі спадзяюся, ўжо даўно на гэта спадзяюся. Спадарыня Аксана, а ці можам мы казаць пра аўтарства, хто дакладна аўтар кветачак і якім часам датуецца гэты твор? Ведаеце, ну, што датычыцца вось такіх твораў, які, в прынцыпе, народныя, як бы, лічацца, то тут у большой ступені можна гаварыць пра гіпотэзы і тэорыі. Вось. На сённяшні дзень лічыцца, што кветачкі – гэта пераклад арыгінальнага лацінскага тэксту аб жыцці святога Францішка, які быў зроблены невядомым аўтарам. Хутчэй за ўсё тасканскага паходжання. Дзесьці паміж 1327 і 1337 гадамі. Вось. Адным з магчымых аўтараў называюць францішканіна Галіна Брунфорте, які вядомы таксама як Угаліна з Монте-Джорджа. Сама назва твора «І фьоретті» па-італьянску, бо кветачкі, так бы дакладны пераклад, падкрэслівае, што гэта флоріледжо або флорігелій. То бок анталогія, збор, в нашым выпадку, эпізодаў жыцця святога Францішка, які быў падабраны з пэўнай скіраванасцю. На думку даследчыкаў, аўтар па сваіх поглядаў быў блізкі менавіта да першапачатковай ідэі беднасці, якую і спавядаў знакаміты святы. Ідэя беднасці, ці можа яна сёння быць папулярнай сярод сучаснага чалавека? Якое ваше меркаванне
Мне здаецца, што не вельмі. Ну, ведаеце што, сучасныя людзі розныя, жывуць па-рознаму. Некаторыя лічаць за гонар пайсці па шляху святога Францішка, а хтосьці прагне неабмежаванай улады і неабмежаваных грошай. Ну, тут пытанне, колькі грошай трэба чалавеку насамрэч, да? Для нармальнага годнага існавання. Я, дарэчы, недавно паглядзела фільм «Д'ябал носіць Прада 2», перачытала кніжку і учора літаральна стала глядзець дакументальны фільм, вераснёўскі нумар, прысвечаны Анне Вінтур, якая, як вядома, прататып Міранды Прістлі. І вот у сувязі, скажем, з падрыхтоўкай да інтэрв'ю я падумала, ну што б сказаў на гэта святы Францішак, да? калі побачыў гэтыя горы, вопраткі, да? Якія пераносяцца туды-сюды, а мне гэта не падабаецца, это не падыдзе. Вот по вялікім рахунку это сапраўды настолькі важна. Ну, то бок могуць быць розныя падыходы. Здаецца, мне все-таки важна прытрымлівацца некай разумнасці. Да, то бок, конечно, калі у ця сям'я, дзеці, то бок беднасць адносная, але, можа быць, не варта імкнуцца да раскошы любым коштам. Вось пра што ідзе гаворка. Да? Можна і задавальняцца і некімі больш сціплымі рэчамі. То бок, можна глядзець на это па-рознаму, абсалютна. Акрамя ідэі вось гэтай сціпласці ў побыце, чаму яшчэ нас вучыць твор «Кветачкі» святога Францішка? Гэта такая класіка, як па мне, да? Яна вучыць нас жыць. Ну, сціпласць гэта так, таму што ганарлівасць, ну, сапраўдны грэх. Класіка вучыць нас глядзець на свет інакш, вучыць жыць і быць удзячнымі. Мне вельмі адгукнулася ідэя ўвогуле святого Францішка і канцэпцыя абсалютнай радасці. Можна перакласці яшчэ як дасканалай, ну вот я выбрала абсалютнай. Пра яе распавядаецца ў 8 частцы. Вышэй за тыя міласці і дары Святога Духа, якія Христус даруе сябрам сваім, ёсць мажлівасць перамагчы сабе самога і з ахвотаю дзеля любові да Христа вытрымліваць пакуты, несправядлівасці, нязручнасці, выпрабаванні, паколькі ўсімі іншымі дарамі Бога мы хваліцца не можам, бо ёсць яны не нашы, а Божыя. Ці, як сказаў апостал, што ў табе не ад Бога? А калі ты ўсё атрымаў ад яго, то навошта хвалішся, быццам гэта твая заслуга. Але несучы крыж клопатаў і няшчасця, мы можам ганарыцца, бо ён наш. І таму кажа апостал: «Я не хочу хваліцца, хіба толькі крыжам Пана нашага Езуса Христа». Ну, вось гэтаму, я думаю, што ён можа нас навучыць. І калі вось сапраўды прыняць гэтую ідэю, гэта ідэя таксама, да, і ўдзячнасці за тое, што ты маеш, як бы, і не толькі тыя даброты, скажем так, матэрыяльна, а тое, што ты маеш у сабе. Таму што, вот, калі так паглядзець, сям'я, якой ты рос, да, вось у цябе это ёсць, а ў кагосьці няма, ну і гэтак далей. Сам тэкст твора «Кветачкі» святога Францішка, мова твора, ці складаная яна была для перакладу і ці лёгка будзе чытацца чытачам? Ну, конечно, твор ствараўся ўжо колькі стагоддзяў таму. Адпаведна, і мова мае пэўныя гістарычныя асаблівасці. Але вось калі мы возьмем боскую камедыю Данте, то там вельмі шмат словаў, якія сустракаюцца ў сучаснай італьянскай мове. То бок, ну, тое самае датычыцца і кветачак. Нельга сказаць, каб там было шмат нейкай асаблівай лексікі, але стыль вельмі блізкі да народных гісторый.
Тут якби неабходна спалучаць прастату расповеду з высокім духоўным напаўненнем. Кветачкі і разважанне аб найсвяцейшых стыгматах – гэта праява народнай любові да святога Францішка. І гэта любоў, якби яна павінна была адчувацца ў перакладзе. Чытаюць гэты гісторыі вельмі лёгка, таму што гэта сапраўды гісторыя, хоць яны, так сказать, на духоўную тэму, на рэлігійную, але это гісторыя жыцця людзей. Прычым людзі там паказаны, як бы браты, там са сваімі асаблівасцямі, са сваімі заганамі. Вось, вельмі часта там такія гумарыстычныя сітуацыі, смешныя, то бок чытаецца, па мне, вельмі лёгка. Ці акрамя кветачак ёсць творы, прысвечаныя святому Францішку, якія перакладзены на беларускую мову і можа пачытаць наш беларускі чытач? Ну, вось я згадала ўжо разважанне аб найсвяцейшых стыгматах святого Францішка. Гэта своеасаблівы працяг кветачак і распавядае пра апошнія гады жыцця святога Францішка. Ну, як вядома, святы Францішак быў першым каталіцкім святым, які атрымаў дар стыгматаў. Вось, і там пра гэта якраз распавядаецца. І там дзеянне адбываецца якраз на гары Верна. Асноўнае дзеянне. У адрозненне ад кветачак разважанні яны не маюць лацінскай крыніцы. Гэты тэкст створаны адразу на італьянскай мове, хоць якби творы яны падобныя і часта друкуюцца разам. Вось разважанні аб найсвяцейшых стыгматах яны завяршаюць якби гісторыю жыцця і цуду святого Францішка, таму, канешне, я спадзяюся, што і у кнізе яны будуць стаяць побач. Вось. Ну, а пра святого Францішка пісалі вельмі шмат. Данте прысвяціў яму 11-ю песню раю. Вось. Ну, тут можна асобны артыкул напісаць, прысвечаны філасофскім і мастацкім тэкстам, якія прысвечаны святому Францішку. Ну, згадаю толькі, што можа быць самы вядомы эсэ Гілберта Кіта Честертона «Святы Францішак», які ў перакладзе Надзеі Кандрусевіч таксама друкавала «Наша вера». Ёсць і шмат вершаў. Я, напрыклад, некалі пераклала верш Джозуэ Кардуччі «Базіліка Святой Марыі Данёла ў Асізе». «Базіліка Святой Марыі Данёла ў Асізе». Браце Францішак, колькі святла абдымае велічны купал, стварэнне Віньёлы, дзе ў час, як агонія крыжам рукі складае, на цвёрдай зямлі спачываў ты голы. Ліпень спякотны, песня любові долы працавіты аблятае, а сэрца шукае у спевах Умбрыі слоў тваіх водгук волы, у небе Умбрыі вобраз твой бачыць жадае. На даляглядзе над гор хрыбтамі, дзе ў ціхай самоце высокае зянне райскаю брамай тваёй залаціцца. Гляджу, як з узнятымі ў неба рукамі ты славіш Бога. Хвала табе, пане, што ў нашага цела ёсць смерць сястрыца. Спадарыня Аксана, вы не толькі перакладчыца, вы таксама пісьменніца, паэтка. Ці вы натхняліся святым Францішкам і, можа, у вас гэта у вашай творчасці літаратурнай адгукаецца? Ну, ёсць маё ўступнае слова пасля слова перакладчыка, якімі суправаджалася публікацыя перакладу кветачак. Вершаў непасрэдна прысвечаных святому Францішку у мяне няма, але ёсць, калі можна так сказаць, верш водгук. Вось эта ідэя дасканалаць абсалютнай радасці, пра якую я казала раней, яна пэўным чынам там увасобілася ў адно разважанне, што абсалютная радасць можа быць і такой. Бурштыны, дробныя крышталікі цукру, змяшаныя з пяском і марской травой, высвечваюцца сонечнымі промнямі. Жанчыны перабіраюць пясок і знаходзяць абсалютную радасць. Пасля шторма мора нібы выбачаецца за былую нястрыманасць. Калі б я павінна была напісаць нацюрморт, то паставіла б на стол шклянку з мёдам, а вакол рассыпала бурштыны. Ёсць нешта ў гэтым. Шукаць бурштыны і знаходзіць абсалютную радасць. Вельмі прыгожа. Дзякуй. Спадарыня Аксана, тады, каб прачытаць кветачкі, нам трэба падняць архіў нашай веры, так? Ну, так, або
открыть компьютер, да, поднять архив, тому что все эти нумары как бы отлічбаваныя. Вось можна набраць кветачкі святого Францішка і як бы чытаць пакуль што вось так у электронным выглядзе. Тады будзем чытаць часопіс «Наша вера», электронны варыянт на сайце нашай веры адлюстраваны. Можна набраць там ёсць у пошуку Аксана Данільчык, так, і там так. выходзяць нумары часопісаў алічбаваныя, і можна пачытаць кветачкі святога Францішка. Ну і безумоўна будзем чакаць асобнае выданне. Так, я вельмі на гэта спадзяюся, тым больш, што вось гэты год ён такі, як бы, у пэўным сэнсе юбілейны, таму што 800 год спачыну святога Францішка, то бок гэта, важная дата. Канешне, хацелася б нейкім чынам ушанаваць яго. Пераклад кветачак завершаны. Чакаем асобнае выданне, магчымасцяў для выдання. Дзякуй. Вельмі радыя чарговай сустрэчы, заўсёды запрашаем у студыю Радыё Марыя. Дзякуй. Усяго найлепшага, з Богам. З Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.